Да нашага эфіру далучаецца намеснік кіраўніка аб'яднанага пераходнага кабінету і лідар народнага антыкрызіснага ўправлення Павел Латушка. Спадар Павел, добры вечар. Вітаю вас. Экалогія гэта адна справа, і бачым, што эколагі гавораць, што прадпрыемства яго кіраўніцтва наўпрост хлусіць аб шкодных выкідах, але той же самы дырэктар заводу, падаецца, клапоціцца іншымі пытаннямі і хвалюецца толькі пра тое, як бы зняць санкцыі заходнія з горання Азот. На вашу думку, ці вось інфармацыя, якую апрылюднілі эколагі, яна будзе замінаць яму ў далейшаму лабіяванні такім зняцця санкцыяў? Ну, па-першае, яны спрабавалі адмяніць уведзеныя санкцыі супраць Гродна Азот праз суд Еўрапейскага Саюза, але ў лютым бягучага года суд Еўрапейскага Саюза адмовіў у зняцці санкцый адносна да Гродна Азот і у сваім рашэнні забавязаў прадпрыемству Гродна Азот заплаціць усе судовыя выдаткі, звязаныя з правядзеннем гэтай судовай справы. Важна зразумець адно, што гэта ўжо не першая сітуацыя. Раней аналагічныя дзеянні былі зроблены кіраўнікамі Белаза і Маза. Зараз паўтарыў гэтую гісторыю Ігор Ляшенко. Ігор Ляшенко, былы віцэ-прэм'ер. Прызначэнне яго дырэктарам Гродна Азот ажыццяўляецца са згоды Лукашенка. І вось у сваёй заяве ў Еўрапейскі суд ён фактычна сцвярджае, што дывідэнды, якія пералічвае Гродна Азот у рэспубліканскі бюджэт, а гэта значыцца рэжыму Лукашэнкі, яны не могуць разглядацца як падтрымка рэжыму Лукашэнкі. Разумееце, пра што кажа Ігор Ляшенко? Ён фактычна у афіцыйным дакуменце, у судовым дакуменце сцвярджае, што ў Беларусі ёсць рэжым Лукашенко. Менавіта пад гэтым падпісаўся у сваёй заяве ў суд Ігор Ляшенко. Далей, што ў гэтай заяве напісана? Прадстаўнікі Гродна Азот, а значыцца ад імя Ігора Ляшенко, які дае адпаведную даверанасць на ажыццяўленне гэтых дзеянняў, сцвярджаюць, што яны не несуць адказнасці за парушэнні рэжымам Лукашэнкі правоў чалавека, дэмакратыі, верхавенства права і рэпрэсій грамадзянскага грамадства ў Беларусі і дэмакратычнай апазіцыі. Значыцца, другі факт пацвярджае Ігор Ляшенко, прызначаны Лукашенко, што ў Беларусі рэпрэсіі, парушаюцца правы чалавека, парушаецца верхавенства права, што рэпрэсіі датычацца грамадства і дэмакратычнай апазіцыі Беларусі. Фактычна Ігор Ляшенко супярэчыць таму, што кажа Лукашенко. Бо Лукашенко кажа, што ў Беларусі няма рэпрэсій, што ў Беларусі няма рэжыму, а Ляшенко гэта пацвярджае. І на яго захады ён атрымаў, як я сказаў, адмоўны адказ. Санкцыі захоўваюцца. Пытанне ў іншым. Пытанне у мэтазгоднасці ўвядзення санкцый на канкрэтныя прадпрыемствы альбо на сектары. Мы выступаем за сектар. Дарэчы, я хацеў бы падзякаваць нашым партнёрам, у тым, хто вельмі актыўна расследуе дзейнасці канкрэтных прадпрыемстваў, у тым ліку і Гродна Азот. Гэта беларускі расследавацкі цэнтр, альянс расследавальнікаў, якія прадстаўлялі адпаведныя дадзены, як Гродна Азот абыходзіць санкцыі, уведзеныя Еўрапейскім Саюзам. Так, сапраўды з'явілася інфармацыя пра тое, што абыходзілі санкцыі досыць няхітра. Была зарэгістравана кампанія ў Літоўскай рэспубліцы, потым такія ж клоны пастваралі ў іншых краінах Еўрапейскага звязу, і яны закупалі прадукцыю нібыта узбецкага і нейкай кампаніі, хоць вядома, што пад гэтым відам ішла прадукцыя з акурат горання Азот. Спадар Павел, вось вы згадалі пра санкцыі супраць цэлых сектараў эканомікі, што вы за гэта выступаеце. Тым часам вось у рэжымным МЗС увогуле паабяцалі жорстка змагацца з санкцыямі і пахваліліся, што, маўляў, нягледзячы на транспартную і фінансавую блакаду, Беларусь гандлюе больш чым з 200 краінамі свету, экспартуе тавары ў 160 дзяржаваў. Вось такое меркаванне Сергея Алейніка. Давайте паслухаем, а потым вернемся да абмеркавання. Мы ўжо бачым асобныя прыкметы працверажэння ва ўсё большай колькасці нашых апанентаў з заходніх краін. Працягнем гэтую лінію. Адначасова будзем жорстка дамагацца аднаўлення свабоднага руху жыццёва важных тавараў, перш за ўсё гуманітарных. Падаецца, што нахабна хлусіць тут Сергей Алейнік, бо ніякой блакады менавіта гуманітарных тавараў у Беларусь няма, але калі кажам пра ягоныя такія з пункту гледжання рэжыму аптымістычныя словы, што вось, маўляў, на захадзе мяняецца стаўленне да рэжыму Лукашэнкі. Адкуль ён увогуле гэта ўзяў?
Ну, па-першае, хлусня з пункту гледжання, пацвярджаю ваши словы наконт нейкіх гуманітарных санкцый ці звязаных з пастаўкамі тавараў у гуманітарных мэтах. Мы праводзілі адпаведнае расследаванне, не можна пазнаёміцца на сайце Народнага антыкрызіснага ўправлення нашых сацыяльных сетках, напрыклад, праблематыку пастаўкі лекаў у Беларусь. Калі набыццё лекаў кожны год павялічваецца ў Беларусь з захаду. Ніякіх санкцый, якія бы забаранялі пастаўляць лекі ў Беларусь, не існуе. І гэта, дарэчы, пацвярджаў нават Піневіч, былы міністр аховы здароўя. Хаця прадстаўнік рэжыма ў Арганізацыі Аб'яднаных Нацый, у Сусветнай арганізацыі аховы здароўя спрабаваў казаць штосьці іншае. Так што гэта, напэўна, хлусня. Ці змяняецца стаўленне да рэжыму? Не змяняецца. Мы разумеем, што ёсць Венгрыя, напрыклад, якая заўсёды пазіцыянавала свой асобы падыход не толькі ў адносінах да рэжыму Лукашэнкі, а ў тым ліку і да Расійскай Федэрацыі. Але мы кажам пра праблему іншую, што Еўрапейскі Саюз не пачуў нас, на жаль, яшчэ ў сакавіку 2022 года, калі мы папярэджвалі іх, што калі будзе стасавацца розны падыход увядзення санкцый да Расійскай Федэрацыі і рэжыму Лукашэнкі, гэта прывядзе да стварэння дзірак. І гэтыя дзіркі існуюць, і яны велічэзныя. І імпарт з Еўрапейскага Саюзу, на жаль, расце. І пра гэта кажуць усе аналітыкі, усе эксперты, пра гэта кажа Еўрапейскі парламент, у тым ліку з нашай дапамогай, бо мы дзелімся адпаведнай інфармацыяй. Пра гэта я казаў спадару Салівану, упаўнаважанаму па справах санкцыйнай палітыкі. Але на жаль, вялікі жаль, па незразумелых прычынах, бо афіцыйна іх ніхто не агалошвае, гарманізацыі санкцый не адбываецца. Таму мы кажам пра гарманізацыю санкцый, бо сёння нават эксперты некаторыя кажуць, розніца ў санкцыях у адносінах да Расіі і рэжыму Лукашэнкі ў 12 разоў. Калі з Польшы, Літвы, Германіі за апошнія 2 гады было пастаўлена ў Расійскую Федэрацыю тавараў на 10 мільярдаў еўра праз Беларусь. Гэта мы кажам пра абыходжанне санкцый. Мы кажам пра то, што трэба вводзіць забарону на транзіт тавараў у трэція краіны, бо праз Беларусь ідуць тавары, растаможваюцца і пазней прадаюцца на расійскім рынку. Мы кажам пра неабходнасць увядзення квот, якія існавалі аб'ёмы паставак да вайны, бо зараз па некаторых пазіцыях гэтыя тавары выраслі у пастаўках не толькі ў разы, у сотні, у тысячу разоў. Мы кажам пра неабходнасць увядзення фінансавых абмежаванняў, калі Банк Расіі выкарыстоўвае таксама і беларускія банкі, і праз гэта адбываецца фінансавае абыходжанне уведзеных санкцый. Вось гэта комплексны падыход, пра які мы пісьмовым выглядзе неаднойчы перадавалі інфармацыю нашым партнёрам. Я ведаю пазіцыю новага кіраўніцтва Міністэрства замежных спраў Польшы. Яны выступаюць за больш шчыльныя санкцыі, за лепшы кантроль за санкцыі. Гэтаму падыходзіць і Літва, і Латвія. Ну, паглядзім, наколькі гэта будзе все эфектыўна. Але стаўленне да рэжыму не мяняецца. Ну, гэта жудасны рэжым, які кожнага дня здзяйсняе чарговыя злачынствы ў нашай краіне. Спадар Павел, вялікі вам дзякую за каментар. З намі на сувязі быў Павел Латушка, намеснік кіраўніка аб'яднанага пераходнага кабінету і кіраўнік Народнага антыкрызіснага ўправлення. Працягваем наше выданне, і, як заўсёды, тэма нашых палітвязняў. Сергей Кульша, бас-гітарыст культавага беларускага гурта «Нізкіс». Сёлета на пачатку студзеня яго брутальна затрымалі ў